Кампанія ўладаў па пераабранні Лукашэнкі, адмова ад службы ў войску ў Беларусі, сітуацыя з легалізацыяй беларусаў у Літве. Пра гэта да іншае пагаворым з кіраўніцай праваабарончага цэнтру «Наш дом» Вольгай Карач. Тут Ганна Соўзь, гэта наш штодзённы эфір «Пік свабоды». Я вітаю маю суразмоўцу, праваабаронцу, палітыка, кіраўніцу цэнтру «Наш дом» Вольгу Карач. Вітаю не толькі вас, Вольга, але вашага сабачку. Добрый дзень. Добрый дзень. Як завуць сабачку? Снежок, таму што ён зусім белы. А якраз, не ведаю, ці ёсць зараз у Літве снег, у Чэхіі, адкуль мы вядзем эфір, пакуль снегу няма. Мы размаўляем пры канцы 24-го году. І гэта нагода, такая, і сур'ёзная у тым ліку падсумаваць вынікі яшчэ аднаго вельмі складанага году для беларусаў, як у Беларусі, так і ў замежжы. Якім быў гэты год, паводле вас? Зразумела, гэты год быў цяжкі і, на жаль, і будучыня неяк так не становіцца лягчэй, але у любым выпадку ўжо пачынае скажем так, выбудоўвацца пэўная стратэгія па Беларусі, што рабіць і на якія, скажем так, балючыя кропкі трэба ціснуць і што трэба рабіць беларусам, асабліва беларусам у замежжы. А маглі б сфармуляваць гэтую стратэгію? Да, конечно. На мой погляд, самое галоўнае сёння, што мы можам зрабіць як беларусы, гэта заблакаваць любы удзел беларускага войска ва ўкраіне. На жаль, ёсць вялікая рызыка, што ўсё ж такі Лукашенко дашле беларускае войска ва ўкраіну. Мы вельмі уважліва сачым за усім, што робіцца ў Беларусі, асабліва што робіць, зразумела, Міністэрства абароны. І, на жаль, магу сказаць, што беларускае войска оно готовае да таго, каб ісці ў Украіну ў любы момант. І вось на сённяшні момант устае адразу некалькі пытанняў. Першае пытанне, што, канешне, як мы можам паўплываць на рашэнне Лукашенко, калі ён усё ж таки вырашыць даслаць беларускае войска ва ўкраіну. Я лічу, што мы, як беларусы у выгнанні, беларусы за межа, можам зрабіць толькі адное, мы можам скрасці войска у Лукашенко, і мы можам гэта зрабіць толькі адным чынам. Мы можам дабіцца легалізацыі беларускіх адказчыкаў па матывах сумлення у Еўразвязе. На жаль, сёння сітуацыя не зусім спрыяльная, хаця адмова ад службы в арміі, яна з'яўляецца адной з прычынаў, калі чалавек можа атрымаць статус палітычнага уцекача у Еўразвязе, калі ў яго краіне ёсць за гэта турэмнае пакаранне. Але на сёння гэта не так лёгка, і вось зараз ідзе міжнародная кампанія менавіта за тое, каб беларусам, якія адмаўляюцца службы ў войску, давалі палітычны прытулак ва ўсіх краінах Еўразвяза. Зараз ужо дабіліся таго, што ёсць дэкларацыя Еўразвяза, каб давалі палітычны прытулак беларусам і рускім, якія бягуць ад службы ў войску. А Вольга, я хацела удакладніць, вы маеце на ўвазе тых людзей, якіх прызываюць на вайсковую службу, ці тых людзей, якія ваенна абавязаныя, ці якія ўжо в войску, але адмаўляюцца ваяваць у выпадку вайны? Вот якія катэгорыі гэта людзей? У прынцыпе, тое. Таму што калі мы кажам пра адмову адказчыкаў па матывах сумлення, то маецца на ўвазе, у прынцыпе, 3 катэгорыі людзей. Людзі, якія яшчэ не ўступілі войска, гэта тыя, якія ваенна абавязаныя і павінны ісці і атрымалі павестку. Тыя, якія пачалі службу в арміі, але перадумалі, ім гэта не падабаецца. І таксама людзі, якія былі ў войску, нават па кантракце, але вырашылі, што яны не хочуць ніякім чынам больш звязваць сваё жыццё са службай у войску, і таксама заяўляюць пра гэта. Гэта азначае «да» у часе і пасля.
І яны ўсе гэтыя людзі, якія заяўляюць пра тое, што яны супраць службы войску, але яны могуць быць мобілізаваныя, яны павінны атрымаць статус палітычнага уцекача. Канешне, вось у нашым выпадку мы кажам менавіта пра беларусаў. Гэта ёсць такі артыкул 18 міжнароднага пакта ООН па міжнародных і палітычных правах, і там гэта вельмі ясна і вельмі дакладна сказана, і тым больш, што ёсць рэзалюцыя Еўрапарламента ад лютага 2023 года, якая таксама яна ўключае ў сабе прызыў, заклік да ўсіх краінаў Еўразвяза надаваць палітычны прытулак рускім і беларусам, якія бегуць ад службы войску, і неважна, яны там прызываліся на вайну, ці гэта проста служба войску, гэта ёсць падставай для атрымання палітычнага прытулка, і я лічу вельмі важным за гэта змагацца. Зараз сабрана 50 тысячаў подпісаў грамадзянаў Еўразвяза, і у першую чаргу, канешне, гэта грамадзяне Нямецчыны, як не дзіўна, і гэтыя ўсе подпісы пераданы ў Еўрапейскую камісію. Вось таксама ідуць акцыі, ну не ведаю, пратэсты ці не пратэсты, як гэта назваць, але акцыі салідарнасці ў розных краінах, менавіта каб беларусам і рускім давалі статус уцекача у краінах Еўразвяза, калі яны адмаўляюцца ад службы ў войску. Я лічу гэта правільна. У прынцыпе, можа, там мы не павінны казаць пра палітычны прытулак, але я лічу, што павестка ў армію павінна азначаць аўтаматычна гуманітарны від на жыхарства ў любой краіне Еўразвяза. Я хочу яшчэ дакладнець. Глядзіце, ну, у Расіі ідзе мабілізацыя, расійскія мужчыны, жанчыны ідуць на вайну. У Беларусі гэтага яшчэ не адбываецца, будзем спадзявацца, не будзе адбывацца. І адмова ісці ў войска паводле прызыву ці паводле чаго, яно прыроўнівае беларуса цяпер да расейца, ну, паводле таго, да чаго вы заклікаеце, ці гэта як бы рашэнне на будучыню ў выпадку, калі пачнуцца баявыя дзеянні з удзелам беларускіх вайскоўцаў? Тут ёсць некалькі аргументаў, чаму мы гэта робім. Па-першае, мы робім гэта дзеля прэвенцыі, дзеля прафілактыкі, каб беларуская армія не ўдзельнічала ў вайне ва ўкраіне на баку Пуціна. Таму што такія рызыкі ёсць, і мы таксама можам пагаварыць пра факты, чаму я лічу, што рызыка вельмі вялікая. Па-другое, у Беларусі у прынцыпе няма альтэрнатыўнай службы у арміі, акрамя толькі там вельмі маленькай групкі сведак і Іеговы, але ў прынцыпе, скажем так, па-народнаму адмазацца ад службы ў войску вельмі складана, асабліва таму, што ў лютым 2023 года, вось дзіўна мы тут усё успамінаем люты 2023 года, але у лютым 2023 года адбыліся вельмі значныя змены ў беларускім заканадаўстве. Па-першае, уведзена смяротнае пакаранне для дезерціраў па артыкуле дзяржаўная здрада. Па-другое, змененыя умовы, па якіх беларус можа не ісці ў войска, напрыклад, па прычыне вельмі дрэннага здароўя. І вось гэтыя умовы, яны былі вельмі зніжаныя, і гэта азначае, што у прынцыпе зараз не пайсці ў войска толькі па тому, что ты там хворы на нейкую хваробу, гэта амаль нерэальна. Па-трэцяе, і самае галоўнае, зараз у беларускай арміі, у беларускім войске вельмі такая, ну, складаная, я б сказала, вельмі падобная на турэмную атмасфера. У тым ліку ёсць нават у гэтым годзе каля, по-моему, 3 дакладна суіцыда беларускіх салдатаў за катаванне, за вельмі цяжкіх умоваў, і гэта таксама указвае, што туды не трэба ісці. Але самае галоўнае для мяне гэта тое, што мы павінны рабіць усё, каб заблакаваць удзел Беларусі ў гэтай вайне. Адна з прычынаў менавіта, ці адна з такіх рызык, гэта менавіта удзел беларускага войска. Ольга, я хацела яшчэ такую рэч вас запытацца, а ці лічыце вы слушным, што вот у гэтай прапанове, каб атрымлівалі
атрымлівалі палітычны прытулак за адмову ісці служыць, беларусы і расейцы ідуць як бы так у адным пакеце. Бо розная сітуацыя. У Расіі вялікая частка насельніцтва падтрымлівае вайну. У Беларусі гэтага не адбываецца. Мы не ведаем такой дакладнай сацыялагічнай карціны мы не маем, але тым не менш большасць апытанняў паказваюць, што беларусы не падтрымліваюць вайну і не хочуць ісці ваяваць. І тое, што вот яны ідуць як бы разам менавіта ў гэтым, ці лічыце вы гэта слушным? Ведаеце, гэта вельмі добрае пытанне, тому што насамрэч пакет уключае ў сабе 3 нацыі. Украінцаў таксама, але для украінцаў, якія ухиляются службы в армии, не проблема атрымаць нейкі статус і легалізавацца на тэрыторыі Еўразвяза. Таму мы кажам про тое, не про тое, што беларусы падтрымліваюць і не падтрымліваюць вайну. Мы кажам про тое, што Лукашенко выкарыстоўвае рэпрэсіўны апарат. Зараз у Беларусі ідзе тэрор, і зразумела, што беларусы не падтрымліваюць вайну. Нават я ўпэўненая, беларусы у асяроддзі Лукашэнкі таксама не жадалі, каб беларускае войска удзельнічала ў вайне в Украіне, але зразумела, што калі Лукашенко прыме такое рашэнне дамовіцца з Пуціным там пра нейкія там плюшкі для сябе менавіта з-за таго, што беларускае войска будзе удзельнічаць у вайне ў Украіне, зразумела, што гэта будзе прымусова. І людзей будуць заставляць удзельнічаць, і мы ведаем, што у Лукашэнкі даволі шмат інструментаў, каб людзей прынудзіць, каб людзей заставіць удзельнічаць, ісці на гэтую вайну. У першую чаргу можна браць у закладнікі родных, можна ізноў-такі прапановваць там як альтэрнатыву 20 гадоў турмы ці катаванні і так далей. І так далей. Таму тут няма рэчы пра тое, што беларусы падтрымліваюць вайну. Тут ёсць рэч пра тое, што беларусам трэба дапамагчы не ўдзельнічаць у вайне. І гэта вельмі важна. Яно ўключае ў сабе не толькі, канешне, пытанне службы ў арміі. Я лічу, што патрэбныя санкцыі для ўсіх дзяржаўных прадпрыемстваў, якія выконваюць зараз гэтыя атрымоўваюць заказы ад Міністэрства абароны Расіі. Хай гэта яны там шьюць там нейкую форму, ці там нейкі IT, там штосьці там яны робяць і гэтак далей, гэта не важна. Важна тое, што павінна быць вельмі яркая, вельмі такая вялікая чырвоная рыса для Лукашэнкі, лінія, што ён не можа яе пераходзіць. Ён не можа удзельнічаць у вайне ніякім чынам. І таксама служба даслаць беларускае войска в Украіну раз, ніякага выканання заказаў Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі 2. І трэцяе, канешне, вельмі важнае пытанне, гэта пытанне ядерного разоружения, тому что, як вы ведаете, Беларусь подписала Будапештский меморандум, и она адмовілася от ядерной зброи, але зараз уже год, як есть дамова, что ядерная зброя есть у Беларусі. Я разумею, что там есть розныя меркаванні, ці есть яна, ці не, але у любым выпадку Беларусь выйшла з гэтага договора про не выкарыстоўванне вельмі важныя праблемы, вельмі важныя пытанні. Я хацела яшчэ перайсці да такой тэмы. Калі мы зараз записываем гэта інтэрв'ю, Александр Лукашенко знаходіцца ў Амане з візітам, і ў яго адсутнасць па давернасці дакументу ў Цэнтральную выбарчую камісію здаў старшыня Федэрацыі прафсаюзаў Юрій Сянько. Выбары ў Беларусі, як вядома, пры Лукашэнку носяць не свабодны, не дэмакратычны характар. Ваша ацэнка кампаніі ўладаў па пераабранні Лукашэнкі, наколькі яна сапраўды стэрыльная, і ці ёсць хоць якія магчымасці, ці засталіся хоць якія магчымасці ўнутры Беларусі і па-за межамі краіны неяк паўплываць на тое, якія вынікі агучыць ЦВК 26 студзеня? Я лічу, што пазіцыя павінна быць агульнай і пазіцыя павінна быць байкота, таму што зараз шмат прычынаў, чаму гэтыя выбары не з'яўляюцца свабоднымі. У краіне працягваецца тэрор, у краіне працягваюцца вельмі вялікія рэпрэсіі. Мы не ведаем колькасць палітзняволеных. Насамрэч мы кажам пра
толькі там 1500, але мы ж разумеем, што не ўся інфармацыя трапляе ў рукі праваабаронцам. І самае галоўнае вось для мяне зараз менавіта пытанне ўдзела у Беларусі ў вайне в Украіне, гэта пытанне нумар 1. І я лічу, што мы павінны вырашаць все вось так, скажем так, по кроках. Першае пытанне гэта заблакаваць удзел Беларусі ў вайне. Другое пытанне, канешне, як мы можам адрадзіць такі грамадзянскі супраціў на тэрыторыі Беларусі, таму што я ведаю шмат людзей, якія дагэтуль не пагаджаюцца з той сітуацыяй, якая ёсць, і, канешне же, яны не падтрымліваюць Лукашенка. Але пытанне ў тым, што зараз, канешне, там рабіць нейкія дэманстрацыі ці публічна выступаць супраць Лукашэнкі, калі ты на тэрыторыі Беларусі, гэта, такое, у прынцыпе, самагубства, таму што чалавек будзе адразу арыштаваны, і, мы все ведаем, што там адбудзецца. Але гэта не азначае, што беларусы згодныя з гэтай сітуацыі, і пытанне таго, што Беларусь павінна рабіць супраціў і ўнутры Беларусі, і звонку менавіта тое, што павінна рабіць беларуская дыаспара, але гэта не павінна быць проста там акцыі, што там мы супраць Лукашэнкі, там штосьці такое. Гэта павінна быць стратэгія. І стратэгія, я лічу, што нашы пратэсты 2020 года, яны былі негвалтоўныя, і гэта стала такім нашым пэўным брэндам. І я лічу, што гэта трэба выкарыстоўваць, таму што, зразумела, калі мы кажам нават пра ядерную зброю, то у любым выпадку Лукашенко, так, ён дыктатар, ён чалавек, які ўжо перайшоў да таталітарызму ў Беларусі, я так лічу, але зразумела, што ўсё роўна ён знаходзіцца ў залежнасці ад грамадскай думкі. І ўся яго кампанія, якую ён спрабуе весці, кампанія «Нада», там усе гэтыя там публічныя заклікі да Лукашенка, быццам бы там ад імя працоўнага народа і гэтак далей, што вельмі нагадвае там савецкія часы, але ўсё роўна гэта ўсё спроба паўплываць на грамадзянскую думку. Калі б яму было ўсё роўна, ён бы ніякіх кампаніяў бы не рабіў, і зразумела, ён бы не рэгістраваў альтэрнатыўных кандыдатаў. Таму што мы ведаем, што рэгістрацыя альтэрнатыўных кандыдатаў, яна адбываецца толькі з дазвола Лукашенка. Калі б ён не хацеў... так вы лічыце, што ёсць альтэрнатыўныя кандыдаты ў часе гэтай кампаніі? Скажем так, правильнее, конечно, сказаць спойлеры, да? Таму што, так званыя альтэрнатыўныя кандыдаты, іх трэба браць у двухосе, таму што зразумела, што яны з'явіліся і яны навогул ёсць у выбарчым спісе толькі таму, што Лукашенко хоча паказаць, што для беларускага народа, у першую чаргу, што гэтыя выбары ёсць дэмакратычныя, вось у вас ёсць выбар, можете тут прагаласаваць і тут прагаласаваць там і гэтак далей, і зразумела, што ён спрабуе нейкім чынам пераагітаваць беларускае грамадства і даказаць, што ён усё роўна там лепшы прэзідэнт. Але я лічу, што яму гэта ўсё роўна не ўдаецца, таму што нават у асяроддзі Лукашенка, скажем так, зразумела, гэтыя людзі там шмат чым павязаны, і яны атрымоўваюць такія вельмі добрыя бонусы ад таго, што яны ў сістэме Лукашенка, але сказаць, што ў цэлым ім гэтая сітуацыя даспадобы, не. Таму, у прынцыпе, зараз самае галоўнае, і зноў-такі я вярнуся да тэмы вайны, самае галоўнае, чаму вось гэтыя ўсе антываенныя кампаніі зараз, гэта, на мой погляд, кампаніі нумар 1, і выбары зараз не так важны. У любым выпадку у наступным годзе мы чакаем таго, што будуць перамовы. Перамовы паміж Зеленскім, паміж Захадам, паміж Пуціним, і гэта будуць перамовы, канешне, пра мір. І у гэтай сітуацыі для нас архіважна, каб Беларусь яна не засталася нейкім там кубкам, прызам для Пуціна, што добра, вось мы там дамовіліся пра Украіну, але Беларусь застаецца ў сферы ўплыву Расіі, ніхто на гэта не прэтэндуе,
і все там закрыли вочы, скажем так, на тое, што адбываецца ў Беларусі, таму што Беларусі в прынцыпе все больш і больш пераходзіць под контроль России. І вось гэта вельмі важна, тому что я якраз у рэчышы таго, што вы гаворыце, ну то заявлялі уже прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі, што яны хацелі бы быць часткай гэтых перамоваў, на што украінскі бок адказваў, што беларуская ўлада можа быць толькі прыцягнутая да адказнасці за удзел у вайне. Хто мае прадстаўляць Беларусь на гэтых перамовах, калі яна увогуле павінна быць на гэтых перамовах? Беларусь павінна быць на гэтых перамовах, але хто яе будзе прадстаўляць, гэта, канешне, самае такое цікавае пытанне, на мой погляд, тому што сёння зразумела, што няма легітымнасці ні ў каго, і зразумела, што калі мы проста адпусцім гэтую сітуацыю, то Беларусь, яна застанецца такім аб'ектам для ўплыва. Яна ізноў-такі, беларусы ізноў-такі не будуць вырашаць свой лёс, а будуць вырашаць лёс нейкі там дзядзі, цёці, і неважна там з якой краіны і добрыя яны ці дрэнныя, але гэта будзем дакладна не мы. Таму і патрэбны якраз моцны антиваенны рух, і ў тым ліку рух за беларускіх адказчыкаў па матывах сумлення, дэзертыраў, супраць ядзернай зброі, супраць расійскіх ваенных прадпрыемстваў на тэрыторыі Беларусі і так далей, менавіта паказаць, што грамадзянская супольнасць ёсць суб'ектам, а не аб'ектам. А вось хто будзе з нашага боку у гэтых перамовах і як вызначыць гэтых людзей, ну не ведаю, я лічыла, што... Я якраз у гэтым рэчышчы, ну у гэтым задам вам пытанне. Вы у палітыцы, у праваабароне, Ольга, вы ў палітыцы, у праваабароне больш за 20 гадоў, можа і 25 гадоў. Вельмі часта давалі інтэрв'ю «Свабоды», наша сталая аўдыторыя добра вас ведае. Калісьці, таксама гэта давно было, вы заявлялі пра намер балятавацца на прэзідэнцкіх выбарах. Я памятаю вашу даволі яркую такую іміджавую фотакампанію за адмену спісу забароненых для жанчын прафесій. Ну, это мірныя часы былі, вы былі яшчэ ў Беларусі, у вас ёсць досвед працы ў органах улады, вы былі дэпутаткай гарадскога Совету Віцебска в 2003 годзе, калі я не памыляюся. Ці ваша вот эта такая прэзідэнцкая амбіцыя, адкладзеная на будучыню, ці зусім вы адмовіліся ад яе? Я лічу, калі мы кажам пра перамовы, па-першае, там дакладна павінен быць Зенон Пазняк. Потому что гэта чалавек, які стаяў менавіта змагаўся за незалежнасць Беларусі, і я лічу, што ў гэтых перамовах ён будзе як ніхто менавіта абараняць нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Хто яшчэ, трэба думаць, але што Зенон Пазняк павінен быць вось у гэтай дэлегацыі, я думаю, што гэта будзе у любым выпадку дэлегацыя. Гэта так. Павінна я там быць ці не, ну, час пакажа, таму што гэта залежыць ад таго, наколькі мы зможам гэты антиваенны рух сапраўды зрабіць моцна і зможам націснуць на заходнія краіны, каб менавіта антываенныя актывісты ці антиваенныя там прадстаўнікі, яны былі ўключаныя ў гэтую дэлегацыю. Але дакладна Зенон Пазняк, ну, там на 1000% там павінен быць. Я нават не ведаю, хто з беларусаў, з грамадзянскай супольнасці вось проста здолеў бы па сваіх такіх, ну, як сказаць, ну, падрыхтоўцы, так, дыскутаваць на роўных і менавіта адстойваць нацыянальныя інтарэсы. Таму што нам патрэбны там не проста там прыгожыя твары. Святлана Ціхановская, а яе офіс, координацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет. Не, яны слабы, но не, канешне. Яны, ну, давайте уявім сабе, што там хутчэй за ўсё, калі мы кажам пра перамовы за мір, то хто там будзе сядзець? Там будзе сядзець Трамп, там будзе сядзець Зеленскі, там будзе сядзець Путін, але вельмі вялікая таксама верагоднасць, што там будзе сядзець гэта кітайскі прэзідэнт, да? І ось уявіце сабе, што сядзяць такія, ну, сусветныя зубры, якія, ну, я б сказала, жучки, да? Ну, яким просто з таким великим досвідом менавіта вельмі жорсткіх перамоваў, таксама там, не ведаю, там будзе Шольц ці не будзе, але там хтосьці з Нямецчыны будзе і так далей. І гэтыя людзі, яны умеюць і таргавацца, і яны умеюць адстойваць свае нацыянальныя інтарэсы, і яны іх вельмі добра ведаюць. І ў гэтай сітуацыі з беларускага бока павінны быць людзі, якія не баяцца
отстаивать национальные интересы белорусов. Светлана Тихановская не может отстоять национальные интересы белорусов нават у Литве. Это маленькая краина, и зразумела, там змагацца за нацыянальныя інтарэсы беларусаў у Літве нашмат прасцей, чым таргавацца там з Пуціным ці з Трампам ці яшчэ з кім-небудзь. Яна нават гэтага не можа зрабіць. Таму вось каго я бачу, гэта вось Зенон Пазняк, і я разумею, што ён будзе адстойваць беларусаў вось проста да, ну, не ведаю, там да апошняй кроплі крыві, і ён не саступіць там, ну, нічога. Таму дакладна гэта ён павінен быць у гэтай дэлегацыі і ўзначальваць. Вы закранули якраз тэму, пра якую я хацела вас больш падрабязна распытацца. Я падпісаная на тэлеграм-канал нашага дома, ну і бачу, што вот вялікі кірунак вашай працы это якраз праца вот эта антываенная, адмова ад войску, а другі кірунак это пытанне легалізацыі беларусаў у Літве і самыя розныя сітуацыі з самымі рознымі людзьмі, якія здараюцца, так? І, ну вот, ёсць цалкам слушны клопат літоўскіх спецслужбаў пра бяспеку, пра недапушчэнне, каб туды заехалі агенты беларускіх расійскіх спецслужбаў на тэрыторыю Літвы, і ёсць адпаведныя праблемы з легалізацыяй для беларусаў, многія з якіх уцяклі ад рэжыму і шукаюць прытулак. Як тут вот у гэтай сітуацыі з інтарэсамі Літвы, з інтарэсамі беларусаў, з інтарэсамі спецслужбаў Расіі і Беларусі знайсці залатую сярэдзіну? Ну, практика показывае, што насамрэч тое, што робяць літоўскія спецслужбы, гэта такая звычайная палітычная маніпуляцыя. Як бы рабіць штосьці, каб нічога не рабіць, да? Таму што ўсе іх меры, якія яны робяць у дачыненні да беларусаў і рускіх у Літве, яны вось не дапамаглі ні на сантиметр у бяспецы грамадзянаў Літвы ці навогул Літвы як краіны. Давайте паглядзім на факты. Па-першае, большая частка агентаў КДБ ці ФСБ, я б сказала, не просто там большая частка, а абсолютная большасць гэта грамадзяне Літвы і этнічныя літоўцы, якія зараз вось ёсць шмат кейсаў літоўцаў, якія зараз сядзяць у турме, ім нават прад'яўлена тое, што яны там рабілі шпіянаж на карысць Расіі ці Беларусі. Па-другое, мы ведаем прыклад Польшы, калі мы паглядзім, хто там найбольш шпіёны, то гэта грамадзяне Украіны ці грамадзяне Польшы і зусім не беларусы. Па беларусам у Літве ёсць толькі адзін кейс, і тое, калі я не памыляюсь, ён там быў у 2006 годзе, калі беларускі грамадзянин рабіў штосьці вось менавіта на карысць беларускіх спецслужбаў. Гэта першае пытанне, што насамрэч яны змагаюцца не з тым. Беларусы, як паказвае практыка, яны не занимаются шпіянажам на тэрыторыі Літвы. Таму чуць там пра тое, што там 2000 беларусаў сталі там пагрозай нацыянальнай бяспекі Літвы за апошнія там 2 гады, гэта глупства. І вось калі я там чую на судзе, што я магу быць завербаваная расійскімі спецслужбамі у будучым, ну прабачце, гэта глупства вдвайне. Таму што казаць там пра будучыню нейкую, там хто можа быць кімся там завербаваны, гэта просто вар'яцтва. І гэта можна я просто удакладню пра ваш цяперашні статус, таму што ну вот ваша сітуацыя з адмовай прытулках, ваш і вашага мужа, маглі б вы расказаць? У мяне без праблем прадлілі гуманітарны від на жыхарства, і гэта таксама глупства, таму што паказвае, што там са статусам палітычнага цікача я пагроза, да, а з гуманітарным відам на жыхарства я не пагроза. Ну, разумееце, гэта ўсё насамрэч смешныя нейкія дзіўныя рэчы, і казаць там пра тое, што гэта неяк абараняе Літву, гэта ніяк не абараняе Літву. Па-другое, і самае галоўнае, Літва не бачыць у беларусах партнёраў. Гэта ёсць вялікай праблемай, таму што калі казаць пра дзейнасць беларускага КДБ і там нейкіх іншых спецслужбаў ці расійскага ФСБ, на жаль, у Літве мы першыя ахвяры. Калі яны тут будуць штосьці рабіць, то гэта будзе датычыцца нас. Я хочу нагадаць кейс літоўскага адваката Мантаса Даніэліса, які быў у нас юрыстам, ён нам дапамагаў у легалізацыі беларускіх уцекачоў, у тым ліку беларускіх мужчынаў, якія збеглі там ад войска
ад службы ў беларускім войску, і вось гэты юрыст зараз атрымаў 9 гадоў літоўскай турмы за шпіянаж на КДБ. Ён збіраў тайна сакрэтна інфармацыю і перадаваў беларускі КДБ. І я лічу, што ўсе, хто тут завербаваны, менавіта агенты, скажем, беларускага КДБ, яны працуюць не на тое, каб там фотаграфаваць якія там базы на, ну не ведаю там штосьці яшчэ, яны менавіта працуюць тут на раскол беларускай супольнасці, ці навогул яны просто робяць штосьці дрэннае тут для беларусаў. Таму мы першыя ахвяры у гэтым выпадку, але літоўская дзяржава не робіць нічога, каб абараніць беларусаў, якія тут хаваюцца ад беларускага рэжыма. На жаль, гэта так. Вы знаходзіцеся колькі гадоў ўжо, ў Літве, ну і ў бяспецы, так. 4 гады. 4 гады, і я таксама была ў шэлтары в 2021 годзе, менавіта напрыканцы 17 дзён разам з маёй сям'ёй, таму што літоўская паліцыя атрымала інфармацыю, не ведаю там адкуль, што Лукашенко дасылае забойц нелегальна праз граніцу, праз мяжу, каб мяне забіць. І 17 дзён вось мы тут вандравалі па розных літоўскіх гарадах з усёй сям'ёй. Гэта так трохі таксама было дзіўнавата, нам было забаронена падыходзіць да вакон, таму што яны баяліся, што хтосьці можа застрэліць нас і гэтак далей, гэтак далей. Мы вярнуліся назад, калі яны палічылі, што ўжо там небяспека яна знікла. І вось гэта такі прыклад, што, ведаеце, адзіны прыклад, калі мы атрымалі хоць якуйсьці дапамогу ад літоўскіх там, не ведаю, там... Я там для нашай аўдыторыі нагадаю, што вы асуджаны ў Беларусі на 12 гадоў завочна, там штраф, я ўжо не памятаю памер, але даволі вялікі. 170 000 еўра штрафа таксама. Так, у вас так званы экстрэмісцкі статус, ну, як вельмі ў многіх людзей. Што гэта азначае для вас практычна і маральна? Я насамрэч прызнана экстрэмісткай 19 разоў, і таксама я прызнана тэрарысткай у Беларусі. Гэта азначае, што яшчэ будзе суд, і я магу атрымаць смяротнае пакаранне. Зразумела, што у прынцыпе жанчын у Беларусі пакуль не каралі смяротным пакараннем, але ведаючы, што ў Беларусі зараз трохі не да законаў, то, разумееце, тут усё можа быць. І мне таксама забаронена як экстрэмісткі служыць у войску беларускім. Гэта самае смешнае, асабліва для міжнароднай кааліцыі, якая дапамагае беларускім адказчыкам. Чуць пра такое. Мне забаронена мець дачыненне і гандляваць наркотыкамі, а таксама мне забаронена фінансаваць зброю масавага знішчэння. Не ведаю так, чаму яны вырашылі, што я ўсё гэта хачу рабіць, але па законе ў Беларусі мне гэта ўсё забаронена. І таксама, канешне, я яшчэ ўперадзе суды, дзе я магу быць таксама пакараная дадаткова, акрамя кейса па тэрарызму, я магу быць пакарана дадаткова да 7 гадоў турмы беларускай, і ёсць вялікі ціск, і таксама шмат кампаніяў па дыскрэдытацыі мяне ў Літве. Толькі вось, ну, для прыклада, 2 разы дэпутаты літоўскага парламента атрымоўвалі фейкавыя лісты, быццам бы ад майго імя, з пагрозамі фізічнага гвалту. І зразумела, што гэта робіцца менавіта, каб проста нас пасварыць з літоўцамі, і такі кампаніі яны працягваюцца. І калі мы вернемся ўсё ж такі да літоўскіх спецслужбаў, калі мы паглядзім на ўсе гэтыя кейсы, я зразумела не бачыла ўсіх там 2000 кейсаў, я не магу сказаць там пра ўсіх, але я бачыла больш за 40 кейсаў беларусаў, якія былі прызнаны пагрозай нацыянальнай бяспекі Літвы. І я магу сказаць, што гэта ўсё абсалютны абсурд, і гэта ўсё не мае ніякай базы, гэтыя людзі не пагражаюць Літве. Это вялікая тэма і для размовы, і для расследавання, якой журналісты «Свабоды» у тым ліку займаюцца. Наш эфірны час абмежаваны, і ўжо засталося зусім мала часу. І я хацела пры канцы задаць вам такое пытанне на перспектыву. Ці стане 2025 год годам пераменаў для Беларусі, як вы лічыце?
Так, я лічу, што 2025 год стане годам пераменаў для беларусаў, але гэтыя перамены могуць не спадабацца. Таму тут вельмі залежыць ад таго, што будуць рабіць беларусы, асабліва беларусы у выгнанні у розных краінах Еўразвяза, таму што праблемы з легалізацыяй Беларусі, яны, канешне, звязаны не толькі з Літвой. Гэта ёсць такая агульная праблема, просто ў Літве, я б сказала так, больш за ўсё, але у іншых краінах таксама ёсць дзіўныя сітуацыі менавіта з легалізацыяй. І я лічу, што беларуская супольнасць, мы зараз, нам вельмі патрэбны якісьці такі, не ведаю, мінскія дамоўленасці ці круглы стол паміж усімі апазіцыйнымі ігракамі, палітычнымі ігракамі ці грамадзянскай супольнасцю з вельмі рознымі падыходамі. І нам патрэбная стратэгія. Не толькі стратэгія па вызваленню палітвязняў, зразумела, што гэтае пытанне ўсіх баліць і для ўсіх яно вельмі актуальнае, але нам патрэбна, але гэта ўсё, ведаеце, наступствы. Мы змагаемся з наступствамі таго, што там адбылося ў 2020 годзе, тэрора, рэпрэсіі і так далей. Нам патрэбна стратэгія менавіта на будучыню, каб Беларусь усё ж такі была суб'ектам. І менавіта дэмакратычная Беларусь, наша Беларусь, не Беларусь. Дзякуй вялікі, што знайшлі час, прыйшлі ў наш штодзённы эфір «Пік свабоды». Гэта была кіраўніца праваабарончага цэнтру «Наш дом», палітык Вольга Карач, якая лічыць, што на мірных перамовах па Украіне павінен прысутнічаць Зенон Пазняк, якая лічыць галоўнай стратэгіяй цяпер блакавання ўдзелу беларускага войску ў вайне Расіі супраць Украіны. Я, Ганна Соусь, развітваюся з вами. Заставайтеся ў бяспецы і са свабодай.